непераможны тата усіх адоле. А вось так, піў-піў-піў. А вось так. А яшчэ вось так, піў-піў-піў. Добры вечар, дзеточкі мае любыя, кветачкі. Прывітанне, топа. Хаваешся, а я вось так, піў-піў. Атрымаў, ура, а я перамог, я перамог. Топа, не крычы так. Прывітанне, кажу. Прывітанне. І пра гледачоў не забудзься. Салют, сябры. А я так загуляўся, што нікога не заўважыў. Прабачце. Што, і цікавая гульня? Вельмі. Вы б бачылі, дзядулечка, як я ўсіх адолеў 7 разоў. І даўно ты так гуляеш? Не, нядаўна. За абеду. З абеду? Топачка, хіба ты не ведаеш, што дзецям за камп'ютарам гуляць можна толькі паўгадзіны? Паўгадзіны? Так. Ну вы скажыце, за паўгадзіны толькі разгуляцца можна. Ды таго ж, чым яшчэ займацца? О, ды шмат чым. Напрыклад, сябрамі пагуляць. Гэта карысней, чым цэлы дзень за камп'ютарам сядзець. Сябрамі? Так. Добра, вядома. Але ў камп'ютарныя гульні мне больш падабаецца. Яшчэ мог бы і кнігу якую пачытаць. Ой, ну дзядуля дабрадзі, ну якія кнігі ў час камп'ютараў? Чаму не? Прыдумалі. А, кнігу чытаць трэба, літары складваць. А ў камп'ютары... А, калі ласка, усё адразу відаць. Хочаш, гуляй. Хочаш, мультики да кіно глядзі. А калі, напрыклад, табе спатрэбіцца пра што-небудзь даведацца? І тут мне камп'ютар дапаможа. У ім усё можна знайсці. О, значыць, па-твойму, сёння можна і без кніг абысціся? Так, і вельмі лёгка. Ай-яй-яй-яй-яй. І ты не баіся, што кнігі на цябе пакрыўдзяцца за такія словы? Кнігі! Ну што вы такое кажаце, дзядуля? Ой, ну хіба кнігі могуць пакрыўдзіцца? Уяві сабе, могуць. Глядзі. Ой, куды яны зніклі? Я ж кажу, пакрыўдзіліся. А што я такога сказаў? Праўду? Хіба можна на яе крыўдзіцца? На праўду не, але ты быў няправы, топа. І я і кнігі так лічыць. Ой! Ой! А што гэта? Не ведаю. Ой! Мой камп'ютар! Ён згас! О, усё зразумела. Што? І камп'ютар таксама на твае словы пакрыўдзіўся. Але чаму? Я ж пра яго нічога дрэннага не гаварыў. А ён, відаць, таксама лічыць, што ты дарэмна абразіў кнігі, бо без іх і твайго камп'ютара не было б. Як гэта? Бо менавіта з кніг усё пачыналася. Яны доўгі час захоўвалі ў сабе ўсе веды. І з іх дапамогай мы сталі такімі, якія мы ёсць. І камп'ютары таксама з'явіліся дзякуючы кнігам. Ніколі пра гэта і не задумываўся. А трэба было б. У кніг доўгая і цікавая гісторыя. Ты ж памятаеш, я расказваў вам, якія былі першыя кнігі. Памятаю. Вы гаварылі, што спачатку яны былі глінянымі. Такія таблічкі з надпісамі. Правільна. А пазней з'явіліся кнігі з папіруса. Ну, гэта такая папера, зробленая з раслін. Кнігі тады шпалеры вельмі нагадвалі. Сапраўды. Ну, а звычайныя кнігі са старонкамі прыдумалі пра шмат стагоддзяў. І былі яны спачатку рукапіснымі. Так, іх вельмі доўга пісалі, перапісвалі. І цаніліся такія кнігі вельмі высока.
все изменилось, когда научились друковать книги. Их стало более, и все смогли их читать. Ну, вот бачишь, ты сам все добро ведаешь. У книг долгая и цікавая история. А компьютеры появились совсем недавно. Ну, и заменили книги? Ну, я б так не сказал, Топочка, наоборот. У этого книг появилось более махчимостей. И они зараз могут быть не только паперовыми, але и электронными. О, и правда. До того ж, ни один мультик, ни один фильм не створить без придуманной и написанной истории. Яны спочатку иснуют у книжках. Выходит, без книг и до гэту не обойстись. Ну так и есть, а ты их так образил. Ну так, это я даремно. Я вельми хочу, каб яны вернулися. А для этого треба попросить у них пробачення. Добро! Книжечки, пробачьте мне! Я был неправы! Вернитесь, коли ласка! Ура! Пробачили! Ой! И компьютер запрацевал! И он даровал тебе! Добро! Более николи не буду дрэнна про книги говорить. Ось и цудовно. А можно мне зараз еще погулять у компьютера? Топа, на сёння хопить. Ну, добра. Тады давайте, о, книжку почитаем. Ну, вот это иншая справа. Дядуля, добродень. А вот это что за книжка, цікавая? О, вельми, казки. И как раз по их стольки мультиков и фильмов створаны. Так давайте почитаем я ее. Давай. Однойчи у далекой-далекой краине отбылася неверогодная история. Вось и казачцы конец. А кто слухал? Удалец. Дякую вам, дядуля добродей. Мне вельми сподобалось. Коли ласка, Топочка. Ну а зараз самый час чистить зубки и класться спать. До побачення, дяученьки и хлопчики. Доброй ночи, деточки, мои любые кветочки. Вочки закрываются, сны казки починаются. Разом с нами засынай, баю-бай.